Вітаю всіх на канале Монеты, банкноты Республікі Беларусь. У сённяшнім відеоглядзе хацеў паказаць вельмі цікавую піўную вечку, якую адклаў сябе ў калекцыю. Яе стан не вельмі добры, но што маем, то маем. Давайте разглядзім са ўсіх бакоў. З абратнага боку мы нічога цікавага тут не бачым. Звычайная пустая вечка. Давайте разглядзім яе таксама спадніцу. На спадніцы мы бачым пакуль нічога такого цікавага. Да. Можа быць, вось тут ёсць лічбы, но амаль іх не бачна. 16, 13 і тут яшчэ нейкія лічбы ёсць. Не вельмі дрэнна бачна, так яе стан не вельмі добрый. А на сёння хацеў бы з вами развітацца. Калекцыянуйце не толькі манеты і банкноты. І да сустрэчы!